Сегодня мы с вами готовим яблочный штрудель. Для штруделя подходит пластовое тесто або філатеста. Вы можете набыць цеста ў краме або прыгатаваць яго самастойна. Гісторыя штруделя налічвае сотні гадоў. Першапачаткова гэта была лёгкая, але сытная ежа бедных. Назва штрудель паходзіць ад нямецкага слова «вір». Штрудель часцей за ўсё асацыюецца з аўстрыйскай кухняй, але таксама з'яўляецца традыцыйнай выпечкай краін, якія раней уваходзілі ў аўстра-венгерскую імперыю. Штрудель набыў папулярнасць у 18 стагоддзі, дзякуючы імперыі Габсбургаў. У 15 стагоддзі ў Аўстрыю была ўвезена турэцкая баквала, якая стала падмуркам для штруделя. Яблочны штрудель лічыцца нацыянальнай стравай Аўстрыі і з'яўляецца афіцыйным дзяржаўным кандытарскім вырабам Тэхаса. Самы старажытны рэцэпт штруделя быў напісаны ўручную ў 17 стагоддзі, а арыгінал можна знайсці ў Венскай гарадской бібліятэцы. З 1800 года было створана мноства відаў гэтай выпечкі: яблычны, міндальны, рысавы, вінаградны, макавы і нават мясны.